Добрый вечер, шановные телеглядачи. Мы рады зноў сустрэцца з вами у телекавярні «Вячэрні Віцебск». Всем добрый вечер. Вітаю тебя, Сержук. Вітаю вас. Сегодня у нас размова пойдзе про старажытныя легенды, казки и мифы нашего города. И не только вас чакае сустрэча з экскурсаводам и гідам, и шмат чаго яшчэ цікавага і іншага. Але у меня пытанне да Івана. Так, пытайся. Калі прыязджаюць госці ў Віцебск з нейкіх іншых гарадоў ці краін, ты зможаш правесці для іх экскурсію? Ёсць прапановы? Ёсць. Магу, гэта будзе не вельмі цікава, але магу паказаць. Вось тут я хадзіў у дзяцінстве. Вось тут, калі былі мы ўжо больш дарослыя, мы сустракаліся з друзьямі. Добра, ну, больш падрабязней пасля эфіра. Зараз да навін. Добра. Ну, вось прыклад таго, як гарадскую прастору можна зрабіць больш цікавай. У Полацку па суботах і нядзелях на цэнтральным праспекце горада вулічныя музыкі будуць ладзіць канцэрты пад адкрытым небам і тэатралізаваныя імпрэзы. Як падкрэсліваюць самі артысты, яны хочуць дарыць не толькі эмоцыі і радасць людзям, але і бліжэй знаёміць жыхароў з рознымі відамі беларускага мастацтва. Сярод арганізатараў ёсць і выкладчыкі музыкі, і ўдзельнікі розных творчых калектываў. Ну, гэта значыць, што будзе весела. Дарэчы, з нагоды творчасці ў сярэдзіне траўня ў Віцебску пройдзе першы міжнародны фестываль патрыятычнай песні «Салдаты айчыны». На песенны марафон прыедуць салісты і калектывы ў пагонах, ветэраны ваеннай службы і госці з 10 краін свету. Вось, ну, яшчэ адзін фестываль у скарбонку Віцебска. Ну, а зараз паглядзім відэа, якое спыніла на нейкі час усе беларускія офісы, можа нават і цэлыя прадпрыемствы. Пад Мінскам у пасёлку Калодзішча невядомы мужчына спыніў надыходзячы аўтамабіль. Ну, всякае бывае, можа, кудысьці трэба было падвесці чалавек, але не тут тое было. Прама пасярод дарогі невядомы стаў дэманстраваць свае акрабатычныя навыкі, але ўсе карыстальнікі інтэрнэта не разумеюць, чаму кіроўца не даглядзеў шоу гэтае да канца, бо сесці на шпагат гэта толькі палова справа. Так. Самае цікавае гэта як потым ён будзе ўставаць, гэта невядомы мужчына. Ну, яшчэ одно паведамленне. Усе ўжо ведаюць, што да нашага прафесійнага свята тэлеканал Віцебск, радыё Віцебск сумесна абвясцілі акцыю. Мы мяняем фотаздымкі на тэлевізары. Ну, памятаеш, Сяжук, ты мяне пытаўся, дзе можна взяць вось гэтыя стыкеры? Пытаўся. Дык вось яны прадназначаны толькі для тэлегледачоў і для слухачоў радыё. Дзякуй табе, даражэнькі. І у нас нават ужо ёсць першыя ўдзельнікі. Зараз пабачым іх фатаграфіі, но кожны з іх ужо дакладна пазмагаецца за адзін з двух тэлевізараў. Ну а тым, хто хоча далучыцца да акцыі, я нагадаю умовы. Трэба атрымаць наш спецыяльны стыкер. Прыходзьце на Камуністычную 8, потым наклеіць яго так, каб убачыў увесь горад, абавязкова сфатаграфавацца і не забыцца выкласці фатаграфію ў сацыяльных сетках з хэштэгамі ТВ Віцебск і радыё Віцебск. Першы розыгрыш адбудзецца 5 траўня, таму далучайцеся. Ну а ўсе падрабязнасці можна знайсці у нашых афіцыйных суполках у сацыяльных сетках. Ну вось што я хацеў сказаць у пачатку нашага эфіру. Добра, ну да гісторыі горада мы вернемся крыху пазней. А зараз афіша. Музей-усадьба Ильи Репина-Здравнева приглашает на выставку фотографии протоиерея Александра Захарова и графики Татьяны Борисевич «Лирика полета», посвященную Международному дню птиц. Необычная совместная экспозиция предлагает зрителю взглянуть на осторожных и удивительных пернатых созданий с обычно недоступной взгляду стороны. Начало выставки в 10:00. Выставочный зал «Духовской круглик» представляет фотовыставку астрофотографа Виктора Малыщица «Беларусь. О обдымках зор». Работы автора впервые экспонируются в Витебске. Знатокам астрономии, любителям фотографии и всем, кто стремится нестандартно смотреть на жизнь, представится возможность пообщаться с автором проекта и познакомиться с тонкостями необычного, трудоемкого процесса съемки таймлэпс, а также услышать много нового о загадочном звездном небе Беларуси. Начало в 10:00. Центр современного искусства приглашает на выставку графики Леры Молотниковой «In Details». Образ создают детали. Мельчайшие штрихи способны изменить восприятие всего произведения.
Яркие, насыщенные цветом картины молодой художницы призывают зрителя разгадать абстрактные образы, рассмотрев их до мельчайших деталей. Выставка открыта с 10:00. В Витебском художественном музее проходит персональная выставка художника-авангардиста Владимира Акулова «Витражи времени». Экспозиция представляет собой подборку характерных работ автора за последние 20 лет. Главный принцип творчества Владимира Акулова – импровизация, основанная на интуитивном подчинении внутренним импульсам. Выставка открыта с 10:00. Национальный академический драматический театр имени Якуба Колоса представляет спектакль «Афинские вечеры» по пьесе Петра Гладилина в постановке Валерия Анисенко. Строгий глава семьи намерен сделать свою талантливую дочь известной пианисткой. Сама же девушка тяготеет скорее к делам сердечным. Проблему отцов и детей берется решить вернувшаяся из Европы бабушка. Прирожденная аристократка, чье непосредственное чувство юмора и свободолюбивый характер поставят все планы семьи с ног на голову. Начало спектакля в 19:00. Вось такая насычаная культурная праграма ў нашым горадзе, а мы знаёмім вас з нашай госцей. Гэта Інна Аўгудзіс-Яковлева, гід і экскурсавод. Інна, адразу пытанне... Да, добрый вечер. Чым адрозніваецца гід ад экскурсавода? Ну, у прынцыпе, па працы нічым, але так афіцыйна гідамі лічаць людзей, якія працуюць па-за межамі краіны, напрыклад, сваёй, альбо праз там нейкую мяжу вязуць людзей. Не мяжа района? Не, мяжа... З Віцебска Бішанковіцкі пераехаў, яшчэ не гід. Краінам, так, ну, і гідам як бы лічаць тых, хто едзе на 2-3 дні, так скажам. А экскурсавод – гэта той, хто працуе 2-3 гадзіны ў нейкім горадзе, вядзе экскурсію па музеі, па нейкай экспазіцыі, па горадзе, ну, па нейкім аб'екце, па парку, напрыклад, там, па батанічным садзе, чымсьці такім, ну, болей стацыянарным, ну і ў межах як бы меншага часу і як бы укладаючыся ў адзін дзень. Ну, так. Ну, а залежыць ад таго, якая это краіна, і залежыць, ну, так, класіфікацыя крыху мяняецца, ну, але так больш-менш гэта прызнаюць усе. Ну, Інна, ну, літаральна некалькі дзён таму адбыўся ў нас у горадзе, не толькі ў нас у горадзе, а ўвогуле па ўсёй Беларусі, так, фэст экскурсаводаў, але ж надвор'е было не вельмі... В гэтым годзе шыкоўнае проста. Да. Вы распавядзіце нам, калі ласка, пра гэты фэст, які год ён ужо ладзіцца і што на ім адбываецца такога цікавага? Фэст – гэта спецыяльная такая падзея, которую арганізуюць у розных гарадах розныя, ну, арганізатары розныя, скажам так. Гэта і турыстычныя фірмы, ясна, гэта і музеі, канешне, гэта і Нацыянальнае агенцтва па турызме ў Мінску далучаецца. Ну і такі розныя могуць быць. Можа быць канкрэтная турфірма альбо нейкі там, нават адзін гід, который увогуле нідзе не працуе, але мае атэстацыю, ён можа ў гэтым паўдзельнічаць. Прымеркаваная гэта падзея да 18-го, бо ў гэты дзень назначаюць як такі дзень аховы помнікаў. І каб звярнуць увагу увогуле грамадскасці ў нас у краіне да аховы помнікаў, да іх захавання, да таго, якім стане яны знаходзяцца, менавіта і прымяркоўваюць гэты дзень. І звычайна, калі 18-й гэты будні дзень, то наступныя выходныя, там субота-нядзеля, у Мінску, напрыклад, гэта пачыналася ад пятніцы, бо многія музеі пятніцы пасля абеда і субота-нядзеля прымалі гасцей, і экскурсіі розныя. Я дакладна не ведаю, колькі гадоў гэта у Мінску, у нас у Віцебску гэта быў 3-й год. І калі першы год это быў так, ну, паціху, у мінулым годзе ўжо было больш. Яшчэ не так ведалі, я думаю, пра гэта. Менавіта. І акурат сёння я размаўляла з Владимиром Булаўскім, который як бы, ну, так, у Віцебску такі рухавік гэтага ўсяго працэса. Ён кажа, што, ну, я яму яшчэ ад пачатку казала, што трэба зрабіць нейкую рэгістрацыю, каб гэта было па парадку, і як мага хутчэй выкласці праграму, каб людзі ведалі, што будзе. А ён так, ну, паспеем. Літаральна за 4 дні дакладна ўжо была вядомая праграма. І ён так, ну, дождж, ну, такая пагода проста. Ніхто не прыйдзе. На двор'е не прыйдзе ніхто. На маю экскурсію прыйшло крыху больш за 30 чалавек, а напрыклад, Володю паслухаць ён распавядаў у нядзелю ў раніцы ў дождж проста. І прыйшло больш за 60 чалавек. А ён быў упэўнены, я кажу, я 25 плакатаў, ну, болей людзей не будзе. Уладзь, будь аптымістам. Я яму
Ну і ведаеце, яшчэ цікава тое, што, напрыклад, у Менску яны зрабілі такую афіцыйную рэгістрацыю. І я вот раіла Володю таксама на наступным годзе гэта зрабіць абавязкова. Гэта не складана, просто трэба зайсці на сайт. Ну, я глядзеў на сайце, На так, там сайце. было Так. пазначана, што колькі месцаў засталося вольных на гэтую Гэта можна экскурсію. запісацца, і просто табе на электронную пошту прыходзіць такое спецыяльнае запрашэнне, ты яго раздрукоўваеш на звычайным лісце, прыносіш, паказваеш. У Менску, напрыклад, пра некаторых аб'ектах, у музеях, там, дзе ёсць, напрыклад, абмежаваная колькасць месцаў, дэгустацыя, альбо штось такое, ну, больш-менш абмежаванае, альбо аўтобус, напрыклад, то ясна, гэта будзе роўна там 40 альбо 50 там чалавек, альбо 30. А калі гэта экскурсія просто такога гіда, ну, экскурсавода ў дадзеным выпадку па горадзе, то, ну, нават не пыталіся пра гэта, але я так кажу, што многія прыносілі. Справа ў тым, што я ў суботу сама вяла экскурсію па Віцебску, у мяне была тэма віцебскія касцёлы. І зноў жа я не думала, што гэта будзе так цікава людзям. Для экскурсавода такі паказальнік. Калі людзі не збягаюць, бо ёсць такі, ведаеце, анекдот. Штирлиц і Мюллер стралялі па чарзе. Чарга радзела, але не разыходзілася. Ну і у нас таксама ёсць, калі людзі не разыходзяцца, і вот гэта чарга, ну, людзі, большасць, там колькі чалавек, ну, па справах такіх аб'ектыўных, яны мусілі зайсці. Бо мне атрымалася, што калі пачыналі там 30 чалавек, а прыйшло 2 на фініш. А калі дайшлі, павярнуць, а дзе ўсе? Да, каму? Не, наадварот, нават там хтосьці праходзіў, так, ішоў проста там побач і спыніўся, таксама слухаў. І цікава тое, напрыклад, ну, прыйшлі паслухаць, мяне нават ксёндз адзін спецыяльна прыйшоў, ксёндз эканом. Ну, цікава, і я так, слухайце, ксёндз, адкуль вы даведаліся? А ён, ну, кажа, ну, ў інтэрнэце былі аб'явы, і так, ну, хто хацеў, той даведаўся. Адкажыце, каска, а ці былі яшчэ некаторыя адрозненні? Ну, вось, напрыклад, вы казалі тое, што фэст адбываўся і ў Мінску, і вось у Віцебску. Які яшчэ адрозненні? Ну, зразумела, зусім іншы маштаб, зусім іншыя нейкія пляцоўкі, дзе гэта ўсё адбывалася. Ну, вось, у чым яшчэ менш экскурсаводаў, напэўна, не ведаю. Вось, адкажыце. Ну, сутнасць адна і тая ж. У суботу я праводзіла ў Віцебску, а ў Менск спецыяльна паехала ўжо як слухачка, запісалася на некалькі экскурсій і слухала, напрыклад, свайго, ну, не выкладчыка, а так атрымліваецца, што каб правесці экскурсію ў Беларусі, трэба мець атэстацыю. І вот гэтую атэстацыю першапачаткова праводзіла Нацыянальнае агенцтва па турызме. Вось гэта адказ на твоё пытанне, якое ты ў мяне... Сходзіць, дзе атэстацыя? Калі за грошы, то мусіш мець, а калі без грошай, то можна сабе, нічога не шкодзіць. Ну і залежыць, канешне, ад узроўня. І, ну, Менск, яны ўжо, ну, зразумела па колькасці. Шырыня, як бы, агляду, ахопу тэрыторыя большая, зразумела, больш гідаў. Ну і вот гэта, ну, рэгістрацыя, у Менску яна была такая больш абавязковая, у нас больш вольная. І цікава тое, што у Менску, напрыклад, далучыліся не толькі таксама агародні, таксама такія прыватныя арганізацыі, як бы, напрыклад, касцёлы і цэрквы. Конкретно ў чырвоным касцёле, у катэдральным, у царкве Петрапаўлаўскім саборы, напрыклад, праваслаўным. Таксама былі, вот, напэўна, там, першую гадзіну чырвоны касцёл экскурсіі. Таксама трэба было запісвацца. І гэта было ў суботу. Я на гэта не трапіла, але са мной разам у нядзелю была дзяўчына, которая на гэта хадзіла. І яна ўвогуле не хрышчоная. Яна кажа, што, ну, гэта было з таго ўсяго, што яна наведала, гэта былі самыя цікавыя экскурсіі. Яна была менавіта ў чырвоным касцёле, была пад вельмі вялікім уражаннем. І вот з тае прычыны, што гэта праводзілі людзі, ну, якія маюць сан, звычайна, гэта святары, і тыя, хто, ну, працуе ў гэтым, не? І так спецыфіка, бо гэта, ну, вельмі глыбокая тэма, і такія ёсць пытанні, а чаму так, а не гэтак, і, ну, звычайны свецкі, напрыклад, чалавек не заўсёды адкажа на гэтае пытанне. І, ну, вот такая асаблівасць. У нас у Віцебску у гэтым годзе не далучыліся, але ўжо наступным і нават гэтым летам ужо ёсць такая прапанова, напрыклад, касцёл Святой Барбары, ён з радасцю далучыцца, пробач згодзін. Калі ёсць зацікаўленасць, можна прыйсці, дамовіцца на пэўны дзень, напрыклад, і правесці па ім экскурсію. Ну і на гэтай экскурсіі яны разлічаны на дарослых, так? А ці ёсць, ну, у Віцебску, дадзеным выпадку пра Віцебск, скажам, ці ёсць нейкія асобныя распрацаваныя экскурсіі для дзяцей? Каб ім было, ну, ты ж ведаеш, да, як дзеці на экскурсіі ходзяць, калі гэта ўсё манатонна. Ось тут у гэтым стагоддзі пабудаваны быў замак, а яны стаяць там са сваімі гаджетамі, да, і падказваюць экскурсаводу. Дакладную дату, так, часта бывае. І, ну, Менск, ён меў менавіта экскурсіі, заяўлена было ў рэгістрацыі толькі для дзяцей. А мы такіх пакуль што не мелі, але плануем і маем ужо некалькі квестаў распрацаваных спецыяльна. Гэтым займаюцца стацыянарныя арганізацыі, гэта музеі ў нашым
на дадзеным выпадку. Музей Шмырова, напрыклад. Там ваенная тэматыка, ясна, па парку, дзе дзеці павінны не проста выслухаць. Яны спачатку, напрыклад, слухаюць нейкі пэўны матэрыял, там глядзяць фільм альбо яшчэ нейкую інфармацыю атрымаюць. Які потым ім дапаможа. Так, гэта такая як бы падказка, калі яны уважліва яго паслухалі, альбо яны рыхтуюцца класам, напрыклад, калі зацікаўлены кіраўнік нейкага гуртка альбо класа, яна дае ім гэту, напрыклад, тэму, там яны праходзяць так, у школе некалькі там урокаў, і пасля прыходзяць у гэты музей, атрымліваюць план, карту, нейкія там абрыўкі чагосьці, што трэба скласці, адно да другога знайсці, прыходзяць па нейкіх стрэлках, там нейкія пэўныя помнікі, фотаздымкі, напрыклад, кавалка помніка, там самы-самы адзіны подзвіг, которага ніхто не паўтарыў. Ну, і яны мусяць дадумаць, што гэта, хто гэта і дзе гэта, і калі яны прыходзяць да помніка гараўцу, то там ёсць наступная там падказка, і яны ідуць далей па гэтым маршруце. Ёсць такі варыянт. Ратуша, напрыклад, таксама распрацоўвае такія квесты і для дарослых, і вот зараз яны працуюць над тым, каб зрабіць такі для дзяцей. Ну, мы яшчэ над гэтым працуем, скажем так. А яшчэ, ось ты мне распавядала, калі сустракаліся перад эфірам, што зараз распаўсюджваюцца такія экскурсіі з анімацыйнымі элементамі. Так. Экскурсійная анімацыя, зноў жа, у Віцебску ёсць. Я яшчэ пакуль што, праўда, сама гэтага на ўласныя вочы не бачыла, толькі ў запісе. Ёсць ужо таксама такая спроба гэта зрабіць, але знаным такім найбольш у Беларусі, у Менску, зразумела, з'яўляецца калектыў Віктара Каравая. Мне про яго рассказали наши менеджеры, которые ездили на так званый рекламный тур, как поглядеть докладно там вот в Заходнюю Беларусь. И едзе приблизно так. Напрыклад, едзем па нейкіх замках, там, па невялічкіх вёсках, там былы замак, там ад яго башня засталася. Каля гэтай башні там спыняецца аўтобус, выходзіць звычайны экскурсавод, пачынае расказваць, і тут з-за вугла выбягае якая-небудзь там цёця, такая апранутая там у нейкай спадніцы, там можа быць мурзатая, ўся шляза. А вы тут не бачылі, тут вот мужчына згубіўся, слухайце, ну гора, людзі, ну дапамажыце. Гора такое вот, ну трэба ратаваць. І ўся група просто, ну слухайце, а ён вот у той бок пабег, там, ну мы туды едзем, мы туды едзем, ну хочаш, мы цябе падвязём. Яны забіраюць нармальна гэту жанчыну з сабой, едуць 20 кіламетраў, спыняюцца, там па дарозе галасуе яшчэ, да пачакайце, гэта там моя там цешча, там ці маці, чи яшчэ хто-небудзь. Яна пабегла да яго шукаць і не знайшла, і яна зноў жа гэты аўтобус прыходзіць, яна пачынае, а вот разумееце, я вот пабегла там бліны, кажуць, што зять любіць бліны, я за мукой там, і пачынае некая такая экскурсійная, ну, этнаграфічны звычайны момант. Калі гэта, напрыклад, група замежжа, нават расіяне. Яны ўжо, ну, многіх там бульба гэта яны ведаюць, а што яшчэ там елі чи нешта. Яна расказвае, я вот там бліны пякла гэткія такія, вот як гэта ўсё адбывалася, так малола там на жир. Слушайте, ну современное время. Не, ну слухайте, не, это самое, нема, у нас у вёсцы электрычнасці нема. І група натуральна гэта верыць. І ўрэшце яны прыязджаюць у трэцюю кропку, і там з-за якога-небудзь зноў жа каменя, там чый пад каменем спіць. Дык вон жа ён п'яны валяецца, яны ўжо пачынаюць. І толькі на трэцім вот гэтым персанажы група вот як бы даганяе. Разумею, што гэта была пастановачны такі момант. Ну так, і што гэта была такая, ну, як падстава папросту, не? Ну і так цікава, бо часамі у Віцебску я ведаю, што была такая справа, калі такі маленькі гаврыйскі хлопчык з'яўляецца на вуліцы, і так, ну, проста ішоў, ідзе са скрыпкай, а я вот тут іду ў музычную школку, ну і так, о, та, яшчэ да гэтага часу тут габрэі па вуліцах ходзяць, ну так. Яшчэ нешта пайграе. Так, ну, або гэта вот чаму, а ну тут Вашагал жыў, і тут любімае месца. Карацей, турыстаў трэба зараз здзіўляць, ужо такія экскурсіі, як проста выйшлі, і, ну, не манатонна, да, нейкія гістарычныя звесткі ўжо не так цікавяць. Залежыць зноў жа ад групы. Залежыць нават, ведаеце, звычайныя факты можна падаць па-рознаму. І можна, як вы кажаце, манатонна, зразумела. І я часамі так гэтым і карыстаюся, калі групу трэба, каб яны паспалі. Да мяжы, напрыклад, пакі едзем 15 хвілін, так вельмі спакойна, паціху, паволі, і група спакойна сабе засынае. У меня ёсць групы, напрыклад, прадпрыемствы, з которыми я ўжо ездзіла многа куды, і там едзем у адзін бок, яны там нешта распавяла. Так, ну паслухай, там раскажы гэтым, которые не ведалі там пра забойства за фотоконцерт, а то яны ж не ў теме, ведаеш. Ну і такія нейкія, ну і тады, або гэту басню раскажы, мы тады паспім. Ну яны нават ведаюць, па што яны будуць спаць. Ну гэта не заўсёды, зразумела, спаць. Часамі камусьці гэта цікава альбо не цікава. Ну і зразумела, што ёсць пэўныя такія метадычныя прыёмы. Калі ты заўсёды спакойна, манатонна, у адзін тон, то гэта не цікава, і гэта, ну, людзі засынаюць. Трэба часам і так абудзіць.
Вот, ну, калі ў аўтобусе і едзем далёка, то гэта адна гісторыя, а калі мы ходзім па горадзе, то зразумела, ну, як бы рэкамендуюць не больш 15 хвілін каля аднаго аб'екта. І у экскурсіі павінна пераважаць паказ, ён пераважае перад апавяданнем. Спачатку паказ. Спачатку карцінка, потым тэкст. Потым так, расказ, тэкст. І у гэтым выпадку Віцебск з кожным годам ён багацее. І, на шчасце, ўжо цяпер ёсць што паказаць, бо я зараз так успамінаю, як я пачынала яшчэ толькі працаваць, калі не было яшчэ нават Успенскага сабора, Васкрасенскай царквы не было, і шмат чаго яшчэ па горадзе не было, і так вот сабе думаеш, там гэты кавалачак прайшоў старога горада. Першы савецкая, вот гэта каля Рэдана, такі завулак, который з'яўляўся такім афіцыйным, як кажуць палякі, дэптакі, не? Такія пешаходныя нашы, ну, толькі там, і ўсё не Суворова яшчэ. Я яшчэ пачынала па Суворова, ездзілі вялікімі аўтобусамі. Так што, ну, так, каля Васкрасенка толькі пачынала там. Што ўражвае турыстаў? Ёсць такое, што ўражвае турыстаў, якія наведваюцца ў Віцебск? Па-рознаму, залежыць ад таго, што за людзі, адкуль яны прыехалі. Ну, калі гэта, скажам, не падрыхтаваныя, гэта не гісторыкі, а звычайна, якія прыехалі на выходныя, вось пабавіць час, адпачыць недзе ў такім правінцыяльным гарадку, напрыклад, там, з Масквы, са сталіцы збеглі, вось яны. І потым яны ўражаны, што, о, нічога сабе ў Віцебску. Першае, што робяць масквічы, і гэта амаль у кожнай групе ёсць такі які-небудзь такі мужчына сталага ўзросту, который ідзе па вуліцы і робіць прыблізна так, не пужайцеся. Это можна вот так руки расставіць і ісці, і нікога ты не зачэпіш. Тое, што ў нас так спакойна, вольныя вуліцы. Ну і звычайна здзіўляе яшчэ агульны такі ўклад горада, перапад вышыні. Бо Віцебску адрозненне, напрыклад, Масквы, Смаленска, которые стаяць на чым? На 7 холмах. Ну, малайчына. На холмах. Садись, 10. Выбачай, Што? Мы лепшыя ад іх як бы ў гэтым плане, бо мы стаім на гарах. У нас горы, у нас Успенская горка, у нас гара Ламіха, на якой заснаваны горад, ну і такія іншыя як бы, да, вымярэнні. І вот гэты перапад вышыні. Я звычайна, як я кажу, калі будзеце сябе паводзіць на экскурсіі добра, то мы з горы будзем хадзіць уніз, а ўверх ехаць аўтобусам. А калі будзеце сябе паводзіць дрэнна, то будзем наадварот, уніз ехаць, а ўверх ісці пешшу. Ну і так яны жартуюць. Ну, жарт жартам, але так сапраўды, калі паходзіш так дзень-паўдня, а то і два, то ўжо гэта па нагах так адчуваецца. Ну і уночы у нас фактычна лепшая ілюмінацыя ў краіне. Нават мінчане, калі яны прыязджаюць да нас на той жа славянскі базар, яны кажуць, што у нас прыгажэй. Бо у нас меншая тэрыторыя, ведаеце, нам лягчэй пад яе падсвяціць і зрабіць больш прыгожай, бо працэнтным такім, да? Калі мне пачынаюць гаварыць пра тое, што ў нас вельмі чыста, там так акуратна і так далей, я звычайна, асабліва з Расіі, госці, яны кажуць так, дзе лягчэй зрабіць уборку, генеральную уборку ў аднапакаёвай кватэры альбо ў двухпавярховым доме, альбо ў чымсьці, ну, бо памеры, ведаеце. І горад невялікі, але пры тым горад вельмі стары. Ён мае сапраўды такую вельмі глыбокую гісторыю, і як яе не спрабавалі знішчыць, гэта не ўдалося. Бо, ведаеце, вельмі глыбокія карані, іх, ну, як ты іх не сячы, іх не высячыш. І таму вот Віцебск ён такі мае свой пэўны шарм. Для тых, хто прыязджае з захаду, такая галоўная заманушка, такая галоўная, як кажуць па-руску, ізюмінка альбо разынка, гэта, канешне, Марк Шагал. Усе едуць паглядзець радзіму Шагала. І у мяне зноў жа была такая турыстка, которая паехала ў Маскву, там, і навогуле іскусствавед з Падмаскоўя, яна аб'ездзіла там яго выставы, ўсё, паехала ў Францыю, на яго магілу, дзе ей расказвалі, што ён такі бедны, такі нешчасны, там паміраў у Віцебску з голаду, просто вот, ну вот, каб гэтыя не французы там не выратавалі яго, просто вот, ён бы тут з голаду памёр, і яна прыязджае сюды, я яшчэ аб гэтым не ведала. І мы так ідём з ёй. Але потым даведалася. Яна гэта сама пасля мне распавяла. І мы прыходзім у дом-музей Марка Шагала, і ўжо не я, а музейны экскурсавод, і расказвае, што, ну, вот сям'я, 7 дзяцей, там ёсць фотаздымкі, дзе Шагал выглядае абсалютным франтам, такімі бабачкамі еўрапейскім чынам апрануты. І ён прыехаў на, напрыклад, вяселле сваёй старэйшай сястры Зіны, вот такі файны фотаздымак, і сям'я там уся апранутая вельмі добра, зразумела і вельмі прыстойна, і апавядаюць о тым, што быў гэты кавалак зямлі, яшчэ 3 дамы, якія маці здавала ў наём, трымала лаўку, ну,
І, ну, і така... Ну, конечно, яны не былі такімі заможнымі, Яны як не былі Розенфельды. заможнымі, так, ну, зразумела. Але, зноў жа, тыя ж сёстры, і Шагал піша ў сваіх аўтабіяграфічных тэкстах, дзеці ніколі не выпускалі з рук кавалак хлеба з маслам. І тут моя гэтая турыстка слухаць, ну, але ж іх лусяць гэтыя французы. А яны мне распавядалі, што я тут з голаду паміраў. Інна, якая самая запамінальная экскурсія? Ну, вас засталося такое, ці гэта першая? Ведаеце, я нават не так адразу не адкажу, бо вельмі шмат людзей, і мне, я як бы не вылучу такой якосці асаблівай. Ну, такія зоркі, напрыклад, вот калі вы памятаеце гэты, як я кажу, гэты фестываль газу у нас, газпромаўскі. Факел. Ну, факел. І ўсё это ў блакітных гэтых было колерах, увесь горад. Мне выпала тады, ну, хацелі спачатку адправіць сустракаць Міллера, але, дзякуй Богу, не адправілі. Мне далі толькі Бэлзу, а Бэлза, калі ведаеце, гэта ўжо пакойны, вечнай памяці, ён прыехаў сюды, ён узначальваў журы. І вот я з Бэлзам і з іншымі членамі журы праводзіла там некалькі дзён, і тое, куды яны хацелі, я іх суправаджала, расказвала тое, што яны зноў жа, што іх цікавіла. А яны цікавіліся сапраўды? Яны звярталіся, каб ім нешта паказвалі? Большая частка журы паехала ў Полацк, напрыклад. І той год было вельмі цікава, таму што было вельмі зімна. І вельмі так, ну сапраўды, я яшчэ думала, як гэта апрануцца, якое паліто дастаць і што гэта там рабіць. За 2 дні да пачатку 25. І калі памятаеце, у той год у адзін літаральна 2 дні пачало цвісці ўсё. І гэта быў такі проста фенаменальны момант, калі і сады, і груша, і яблыня, і бэс, і ўсё адразу зацвіло, і проста краіна як бы так вот, ну вот для Газпрома просто. Так кажуць, нават там дагаварыліся з надвор'ем. Ну і яны былі вельмі ўражаны, напрыклад, у Полацку чысцінёй паветра, вот гэтым пахам, водарам, ну і такімі, ведаеце, рэчамі, звычайнымі, простымі рэчамі, ну і на которые мы ўжо тут жывучы не звяртаем увагу. А яны прыязджаючы з гэтай запыленай Масквы, чи там з таго ж Піцера, ці адкуль. Ну, конечно, хоць дыхнуць паветрам. Ну, так. Давайте зараз перарвемся на сюжэт пра вуліцу Маяковскага, а потым зноў вернемся ў студыю. Калі ласка. Кожны раз, калі вуліцы, як упершыню засыпае пышным снегам, горад становіцца іншым. Мінак, хай ён нават і карэнны жыхар, можа адчуць сябе госцем сярод звыклых вуліц і паглядзець на іх па-іншаму. Упершыню заўважыць шыльду новай крамы або, наадварот, старадаўнія каваныя карункі на чыімсьці балконе, якую-небудзь нязначную дробязь, якая здзівіць, крыху пацешыць і падорыць кожнаму свае віцебскія думкі. Напрыклад, ці быў яшчэ схаваны пад снегам Віцебск 26 сакавіка 1927 года, калі па гэтых вуліцах гуляў 33-гадовы Уладзімір Маяковскі. Падчас прагулкі паэт заходзіў у кнігарні, высвятляў чытацкую цікавасць да паэзіі наогул і да сваёй у прыватнасці. Непадалёк ад кінатэатра «Спартак» сённяшняга дома кіно Маяковскі ўбачыў піўную. Над уваходам вісела таблічка з малюнкам піва і ракаў і надпісам «Завод імя Бебеля». Назваць піўны завод імем аднаго з правадыроў нямецкай сацыял-дэмакратыі Маяковскі быў абураны. І з бліжэйшай більярднай ён выйшаў ужо з новым вершам «Віцебскія думкі» ці піва і сацыялізм. Увечары паэт выступаў у Белдзяржтэатры з дакладам, чытаў свае новыя вершы і, як заўсёды, бліскуча і рэзка адказваў на пытанні ад слухачоў. Супадзенне ці не, але вуліца Маяковскага з'яўляецца пешаходнай і знаходзіцца якраз непадалёк ад былога кінатэатра «Спартак». Гэта адна з самых кароткіх вуліц Віцебска, усяго каля 80 метраў. Зацішны куток у цэнтры горада схаваўся ад старонніх вачэй за ратушай паміж вуліцамі Леніна і Суворава.
Некалькі стагоддзяў таму сучасная вуліца Маяковскага з'яўлялася паўночным бокам вялікай ратушнай плошчы. Тут размяшчаліся складскія і гандлёвыя памяшканні, а ў канцы 18 стагоддзя гэты куток горада называўся Біржавой плошчай. Гэта брукаваная тэрыторыя была месцам стаянкі гарадскіх ванек-ліхачоў, на якіх і перанеслася назва біржавікі. У розных месцах плошчы былі уладкаваныя карыты для засыпання аўса каням. У пачатку 1860-х тут быў закладзены сквер. Пазней плошча насіла імя Карла Ліпкнехта, а ў 20-ю гадавіну гібелі Владзіміра Маяковскага ў 1950-м вуліца і сквер былі перайменаваныя ў гонар паэта. Пабудаваныя ў 19 стагоддзі яшчэ на Біржавой плошчы прыватныя дамы ў стылі класіцызму упрыгожваюць вуліцу Маяковскага і сёння. Тут ужо не чакаюць экіпажы, і сквер перажыў не адну рэканструкцыю, але ж пацыруючы зімовым вечарам уздоўж залатых у сінім марозным ветры ліхтароў лёгка і прыемна адгадаць рысы былога Віцебска. Вось такі цікавы пазнавальны сюжэт. А да нас далучыўся яшчэ адзін госць, дакладней госця. Гэта Святлана Баранкоўская, якая ўжо была ў нашай студыі. Гэта старшыня Віцебскай абласной арганізацыі грамадскага аб'яднання Беларускі саюз мастакоў. Все правильно. Да? Вось падчас сюжэта я прапанаваў адразу, каб Святлана пачала з пагоркаў, што Віцеб стаіць на 7 халмах, але ж яна сказала, што будзем на гарах. Да. А лишь Светлана сказала, что почнем с любови. Ну, вот, давайте почнем с любови до города. Ну, разумееце, справа такая, каб паказваць горад камусьці, ці ўвогуле што-небудзь паказваць, расказваць пра нешта. Па-першае, трэба гэта полюбіць. А полюбіць горад можна толькі тады, калі ты ведаеш пра горад і калі ты да яго прырастаеш сэрцам з самых-самых малых часоў, з тых пор, калі ты яшчэ не ведаеш, што ёсць даты, што ёсць розныя краіны, але ўжо ёсць казкі. І вось такое дзіва пра Віцебск, вельмі мала казак, здаецца, было. Ну так, таму што пра вёскі яшчэ штосьці маем, а пра горад... І атрымоўваецца так, што мы ведаем, напрыклад, што Белаводдзе стаяла на гарах, і яно было схаванае ад такога любопытнага, цікаўнага праязджаючага, і так яго было не бачна з ракі. І мы таксама, як Белаводдзе, былі схаваныя за гарой, дзе зараз стаіць драматычны тэатр. І наша гарадзішча стаяла далей ад вады. І той, хто не ведаў, што тут горад мог праехаць проста. І атрымалася так, што чытаеш міфы розных краінаў, чытаючы казкі розных краінаў, пачынаеш задумвацца, што насамрэч, а дзе нашыя казкі? Дзе нашы легенды, менавіта пра Віцебск? Таму што гэта, вось па маім меркаванні, гэта проста горад сакрум. Гэта горад, пра які расказвалі яшчэ старажытныя грэкі, што ёсць такой таямнічы горад у таямнічай краіне Гіпербарэя, далёка на поўначы, у высокіх гарах, куды доўга-доўга супраць вады трэба плысці, і не кожны можа патрапіць у тую краіну, што гэта краіна ўся заселеная дзіўнымі людзьмі, якія амаль усе святары, там шмат гаёў, рошаў святых, і калі замежнік проста спаганіць сваёй прысутнасцю, то ён не вяртаецца, і мала хто вяртаўся з той краіны. І вядома дакладна па старажытных грэчаскіх гэтых міфах, што дакладна вяртаўся Апалон, таму што у Апалона была мама з гэтай краіны. Ён і данёс. Ён, здаецца, гэтыя весткі і данёс, таму што раз на 19 год на лебедях ён меў права наведаць сваю маму ў гэтай далёкай краіне Гіпербарэі. Ну і, дарэчы, лебедзіны шлях таксама гэта дзіўна. Ось, і тое, што стаіць на гарах горад, гэта таксама вельмі дзіўна, таму што горы не самае зручнае месца, каб ставіць жытло. Значыцца, атрымоўваецца, што зноўку трэба задаць пытанне, а чаму менавіта тут людзі паставілі горад? Як выбіралі месца для таго, каб ставіць горад? Так. Была пэўная метода. І вось гэтую методу зараз могуць распавесці толькі казкі, якія да нас не дайшлі, але дайшлі казкі суседніх народаў.
у якіх пра нас нейкім чынам узгадваецца. Ну, напрыклад, як у тых жа грэкаў. Да? Альбо я перабіў у скандынаваў, напрыклад, і чаму не дайшло, не Якія тут захавалася былі у нас. частымі Вельмі наведнікамі. часта у нашых землях, нават нашы турысты, дзе ж ваша гара, дзе горад заснаваны, і амаль кожны другі не ведае, нават тых, хто жыхары мясцовыя, бо гару скапалі, Ну, ламіху. у сэнсе. ламіху, Гэта мы зразумела. адразу давайте патлумачым, што гэта ламіха, дзе зараз знаходзіцца гарвыканкам, вось Тэатр лялька, гэта так, вот замкавая гэты гара кавалак да Ламіха. замкавай вуліцы, так. І гару скапалі, але ведаеце, ёсць шмат версій у розных гісторыкаў аб тым, што гісторыю перапісвалі. І зразумела і нашу, для чаго я скапалі? Скапалі, каб мы не памяталі аб тым, што мы былі вольным горадам, горадам моцным, горадам акружаным каменнымі сценамі, горадам, які меў... Не дзеля таго, каб ручаі засыпаць. Ясна, не для таго, каб Не там дам бы зрабіць. трамваем было лепей ездзіць, а для таго, каб проста вот, менавіта выкараніць гэту нашу гісторыю, і таму мы гэтых казак не памятаем, а у нашых суседзяў яна засталася, бо для іх яна не была цікавая. І там, напрыклад, у тых жа скандынаваў альбо ў грэкаў, ну, яна нікому не перашкаджала, скажам, яна захавалася. Самая знаная, напрыклад, пра Фаэтона, а яшчэ мне вельмі падабаецца твая легенда пра Вольгу. Усе ведаюць, хто заснаваў Вольга, але Света нам апавядзе, хто гэта быў на самай Давайте нам пра справе. Вольгу і пра Фаэтона абавязкова. Часу у нас не так шмат, але Ну, тады пра Вольгу. будзем Справа ў старацца. тым, што ну, усе ведаюць, што горад заснавала княгіня Вольга. Але ўсе ведаюць, што княгіня Вольга ніяк не мела магчымасці заснаваць горад менавіта ў гэтым паходзе, таму што яе просто тут не было. Так, яна праязджала, але іншым часам, і калі была яшчэ паганкай, і яна не магла паставіць царкву, і здаецца... Паганкай патлумачым язычніцай. Язычніцай, так. Але... Ну, паганство, паганка. Ну так, ну, можа, хто не ведае. І справа такая, што усе гэта ведаюць, але ніхто не задае пытання, чаму? Чаму імя княгіні Вольгі вось так трэба прыцягнуць да горада Віцебска? Але атрымоўваецца так, што калі гарады ставілі, звычайна іх ставілі каля вельмі значных капішчаў. І вельмі значнае капішча было знойдзена на раскопах на Успенскай горкі, якая да таго была прачыстая, нешта чысціла, а да таго там было паганскае капішча, у якім знайшлі астрагалы, знайшлі шахматы, знайшлі нейкія прадметы культу. І культу па знаках якога атрымоўвалася, што на гары было капішча прысвечана нейкаму богу мужскому, таму, хто меў дачыненне да сонца, да неба, а жаночыя яны меюць дачыненне да зямлі і да вады, да, і яны больш унізе. І атрымоўваецца, калі да неба, то гэта сонечны бог, хутчэй за ўсё светавід, я потым будзе час распавяду, чаму светавід менавіта, чатырохлікі светавік, як чатыры іпастасі сонца. Сонца каляднага, сонца купальскага, сонца вясенняга і асенняга раўнадзенства. І тады ўнізе павінна быць нешта, што тычылася кону зямлі, выканання кону на зямлі, і хутчэй за ўсё гэта была Вялесава вотчына. Але мы ўсе ведаем, што Віцебск, ён настолькі жаночы горад, колькі тут не ставілі прадпрыемстваў, каб працавалі мужыкі, але ўсё роўна жанчынаў болей. Значыцца, нешта тут на гэтай зямлі не так. Не магу не пагадзіцца. Вось, і атрымоўваецца так, што аднойчы было знойдзена ў рэканструкцыях археолагаў, што, аказваецца, там, дзе зараз Пушкінскі мост, і вось гэта дарога каля тэатру, там быў яр, і ў гэтым яры была азярына. Азярына падобная на яйка. Сакральнымі ў беларусаў лічыліся нават круглыя азярыны, таму што яны вочы Бога. А калі яна падобная на яйка, гэта двойчы сакральная, двойчы святая азярына, таму што яна мае дачыненне яшчэ і да таямніцы нараджэння. І звычайна, раз гэта азярына, то хутчэй за ўсё Вялесава, але калі жаночага роду, а наверху мужчына ўжо ёсць, можна так падумаць, што хутчэй за ўсё жанчыне гэта належала. У Вялеса была жонка, ці Вялес меў нейкую сваю жаночую іпастась, якая бліжэй да ўсходу называлася Мокаш. Усе ведаюць такую багіню Мокаш, якая ці жонка, ці іпастась Вялеса. Але справа ў тым, што з тымі ж самымі функцыямі і з тымі ж самымі праблемамі была багіня і ў скандынаваў. І вось у скандынаўскай міфалогіі гэтая багіня называлася ласкава імем Хельга. І да нас яна дайшла пад яшчэ больш ласкавым імем Яга, баба Яга.
тая яга, тая Хельга, якая адказвала закон за дабрабыт у сям'і, за пераход жыцця ў смерць, са смерці ў жыццё, якая на сваім лапаце у печы перапякала лёс няўдалых дзяцей. Бывало і такое, і гэтае перапяканне, яно існуе нават у замовах. Запісана нават у 19 стагоддзі, вельмі часта сустракаецца ў нас іх. І атрымоўваецца, што горад увогуле пабудаваны ў гонар бабы Ягі, а ніякай княгіні Вольгі. Смелое заявление трэба До чаго прыйшлі ўрэшце. Но она же хорошая. Так, конечно. Ну, яна Вядома, што хорошая. Яна вельмі добрая, вельмі хорошая. Просто у нас вельмі часта той, хто ад пачатку добры, яго робяць злым, а той, хто быў злым, яго робяць добрым. Так, напрыклад, як у нас начальства ўсё наша савецкае, якое прыказала паўзрываць палову горада, пасля за гэта яшчэ і прыміравала, ну, яны ж былі добрымі, ну, чаму бы не? Ну, Так, часы прайшлі. Я думаю, што нам просто што не ў тым выглядзе казкі, пэўна, до нас дайшлі. Ну, тады ў тым выглядзе. Пра яго. Тады казка зусім у тым выглядзе. Напрыклад, такая казка, усе ведаюць легенду пра Фаэтона. Калі Фаэтон даведаўся, што ён мае бацькам Геліуса, бога сонца, пайшоў да яго і прасіў, што выканаць адзінае жаданне, аднойчы пракаціцца на ягонай вогненнай калясніцы па небе. Дык вось, калі перакласці Фаэтон з грэчаскай мовы, то ягонае імя гучыць як светаносны. А ў нашых казках ёсць імя Светазар. І мама ягоная нарадзіла яго ад бога сонца. І прыйшоў ён да бога сонца і папрасіў бога сонца, каб той дазволіў пракаціцца на ягоных вогненных конях па небе, але нетрывала юнацкая рука не ўтрымала коней. І яны пачалі рухацца то ўверх, то ўніз, калі яны ўзрываліся ўверх, то зямля халадзела, калі ўніз, то выкіпалі рэкі і гарэлі лясы і травы. І тады Пярун у грэчаскай міфалогіі Зеўс сваёй маланкай збівае Светазара, і той ляціць, як казалі грэчаскія міфы, ён ляціць падае ў раку Эрыдан, якая цячэ ў таямнічай зямлі Гіпербарэя. І ягоныя сёстры Гесперыды пайшлі да Зеўса маліць, каб той дазволіў ім наведаць магілу Фаэтона. Тут ужо ведаем Светазара, да? Тое самае месца. Але богі, яны ж... Зайздросныя. І зайздросныя. І злосныя часамі. Ён дазволіў. Ад іх жа людзі пайшлі такія ж. Ён дазволіў Гесперыдам наведаць гэтае месца, але ён пераўтварыў іх у златокожих стройных красавиц, слезы которых падали в золотые воды Эридана и превращались в священный камень электронной радости римским красавицам. Святлана, пачакайся, цяпер у нас тут ёсць адзін двоечнік, который десяткі атрымлівае. Які камень, Ваня? Неважно. Вельмі важна. Не важно. У мяне нават ужо ёсць другое пытанне. Я падказваю. Адкуль вы гэта ўсё ведаеце? Ваня, гэта бурштын. Я люблю чытаць энцыклапедыі, міфы, казкі, гістарычныя хронікі. Я люблю чытаць розныя... Ну, напрыклад, я люблю чытаць пра тое, як зараз расіяне пішуць пра тое, што егіпецкія піраміды паставілі славяне. І калі яны мне кажуць, што ты брэшаш, я кажу ім адразу: вам можна, а мне не? А вось, наконт міфаў, легенд, якія ствараюцца. Адкажыце, калі ласка, ці не стварылі ли вы якую-небудзь легенду і сказалі, што гэта было калісьці дзе-то ў энцыклапедыі? Іван, правакатар які, а? А чому правакатар? Як ёсць, так і Не, пытаюся. пакуль што я адразу кажу, дзе я прыдумала, а дзе я злавіла ў нейкім даведніку ці ў нейкім міфалагічным выданні. Потому что, ну, ведаеце, ну, камень бурштын усе ведаюць, да? Бурштын, янтарь, камень электрон. Золотые воды Эридана. Мы ведаем, што ў ваду дзвіны сунь нагу, і будзе яна залатая, таму што вада ў нас чырвоная. І не так проста ён называецца Эрыдан. Таму што эрытас – гэта чырвоныя эрытрацыты, чырвоныя цельцы, так? У Івана просто я не могу, вытягивается. Эрыдан можа перакладацца яшчэ і як рака... Райская рака. Вырайдан. Мало таго, у скандынаўскай міфалогіі, у даведніках скандынаўскіх, Эрыдан пішацца дакладны пераклад Іардан.
А тут не так давно мне яшчэ падказалі, што гэта рака, якая цячэ ўспяць. А ніхто не даведаўся, станьце на Лысую гару і паглядзіце на Да, скажем дзвіну. адразу, Лысая гэта Успенская. Успенская гара. Цяпер І Успенская. на гэтай гары паглядзіце, дзе поўнач, а дзе поўдзень. І атрымоўваецца, што наша рака, якая цячэ на поўнач, у Віцебску цячэ суперак свайго цячэння, яна цячэ дакладна з поўначы на поўдзень. Так. Мало таго, у нас горад вельмі дзіўны, таму што неаднойчы я ўжо такі запыт кідала, і ніхто пакуль што не аправерг, што горад Віцебск гэта адзіны горад, які мае ў сваёй выяве герба дарослага збаўцу. І ніхто не кажа Хрыста, усе кажуць збаўцу. Значыцца, той збаўца, які быў яшчэ да таго, як з'явілася хрысціянская царква. А амаль ва ўсіх індаеўрапейскіх традыцыях збаўцам на небе выступаў Арыён. І што самае дзіўнае, Арыён, сузор'я Арыёна, сваімі моцнымі нагамі, трымаючы на пасе меч, дарэчы, таксама з мячом наш збаўца, ён стаіць сваімі нагамі на сузор'і, якое называецца дакладна рака Эрыдан. І гэтая рака Эрыдан, якая ідзе проста ўздоўж гарызонта, яна падымаецца ў нашых шыротах толькі на 2 тыдні над гарызонтам. І гэтыя 2 тыдні, гэта тыдні Спаса. Спаса яблычнага, Спаса хлебнага, Мядовага. і Спаса мядовага. Толькі ў гэтыя тыдні земная рака Эрыдан проста цікае, впадае у нябесную раку Эрыдан. Во як. Ведаеце, што мне здаецца, што яшчэ 5 хвілін ці менш, і ўвесь горад Віцебск, усе жыхары будуць упэўнены, што тут зарадзілася жыццё. Так і было. Так і было. Не, так справа ў тым, што мае дзеці, яны заўжды, калі прыводзілі да мяне гасцей, і трэба было неяк рыхтавацца, яны казалі, вы тут пасядзіце з мамай, яна вам за паўгадзіны давядзе, што людзі пайшлі ад беларусаў, а мы пакуль што нешта прыгатуем. Вось распавядзіце нам яшчэ, каб Івана ўжо канчаткова дабіць пра гэтыя нашы пагоркі з астралагічнага вось пункту. Ну тут яшчэ ёсць такая астранамічнага ці справа ў тым, што ўсе нашыя пагоркі, яны дакладна вызначаюць усе напрамкі свету і зорнага неба, якія вельмі сур'ёзна ўплывалі на лёс старажытнага, ну, не скажу беларуса, Віцьбука, Крывіча. Чаму? Таму што атрымоўвалася, што калі горад стаяў на гары Ламіха, то на поўнач ад яго стаяла капішча. За капішчам, там, дзе зараз Пёсья палянка, ну не зараз ужо яе няма, але раён Пёсьяй палянкі. Давайте адразу скажам, дзе гэта? Гэта раён у бок Пескаваціку, Чэхава. Суворова-Чэхава. Там былі поліўныя майстэрні, гэта знакамітая кераміка віцебская. Агонь. Здаецца, поўнач, агонь, і адказваў за гэта Семаргл. І там сузор'е псоў. Яны ахоўвалі За Двіной, зараз хутчэй нават на Кстоўскія валатоўкі. Кстоўскія валатоўкі гэта КДЦ. Зноўку ад Ламіхі глядзім на ўсход. Ксты гэта што? Гэта крыжы. Крыжы, кстоўскія валатоўкі, там нехта быў пахаваны, гэта знічы. І гэта ўзыходзячае сонца, таму што чаму крыж ён такі святы для Крывіча быў? Таму што калі ты зажмурышся проста, ты бачыш заўжды вось гэтыя крыжыкі. Крыжыкі сонейка. Мы дагэтуль вышываем крыжыкам, маленькімі сонейкамі. Я дзеткам заўжды распавядаю, вы не проста крыжыкам вышываеце, вышываеце сонейкамі. І нават адзін крыжык гэта ўжо сэнс. І вось гэтыя кстоўскія валатоўкі, яны паказваюць на ўсход сонца. На поўдзень, там, дзе было звеставанне, дарэчы, звеставання, а не царква дабравешчання ці благавешчання, а царква звеставання. Там, дзе хаваліся сакральныя веды, там, дзе сонца, і там, дзе Арыён, і куды разам за лебедзем, за хвастом вялікай мядзведзіцы, за плынню нашай Двіны, усё імкнецца ў вырай.
Але люди застаюцца здесь, люди запальваюць знечы, люди жывуць тут і паюць славу свайму роду, родам, якія жывуць побач, і яны жывуць у міры з сабой і са сваімі багамі. І вось гэтыя горкі, мала таго, і на захад таксама Арыён паказвае не проста на захад, ён паказвае нам у самыя цяжкія часы туды, дзе Ярыла, сонца, нарэшце пераможа змея, які паглынае сонца. І ў нас ёсць такое месца, гэта Юр'ева горка. Мало таго, у нас ёсць яшчэ і Залатая горка, і Лагінская горка. А тры такія горкі, это як у казках была гара Залатая, гара Жалезная, гара Каменная, якія павінны былі прайсці героі, дзе жывуць розныя іпастасі драконаў, якіх трэба перамагчы. І ў выніку выходзіць самы найлепшы Іван Царэвіч, а яго лепшы сябра Іван Царэвіч, Серый Воўк. Это любимая Светина казка. У нас засталося літаральна 3 хвіліны. Давайте пастараемся уціснуць. Усе ведаюць казку Іван Царэвіч і Серый Воўк. Так. Але справа ў тым, што першапачаткова нават яшчэ Проб казаў, што Іван Царэвіч быў не і Серый Воўк, а Іван Царэвіч Шэры Воўк. А Іван Царэвіч Шэры Воўк увайшоў у гісторыю нават у слова палку Ігораве, і звалі яго Ўсяслаў Чарадзей. Адзіны князь, які прайшоў усе лёгкія, усе іспыты, і самы страшны іспыт свой страх, і за гэта быў ушанаваны гонару быць самым лепшым князем цягам 40 гадоў у сваёй краіне. Іван. І, дарэчы, хрышчаны ён быў у Івана. Вы ведаеце, я ўсё жыццё думаў, чаму ў мяне бессонніца ў поўную луну? А вось ён адказ, чаму ў мяне Іван Царэвіч Шэры Воўк. Тады ты праз эрытрацыты ад Светазара і праз эрыдан і вось на 2 тыдні. Вы разумееце, справа такая, мы так вот паскакалі па розных казках, а справа такая, што ў Віцебску за што не капні, нават гару Ламіху. У гары Ламіхі жыла залатая царэўна, Злата Майя, якая сядзела на троне з залатого паўціння. Перад ёй ляжалі горы дыямантаў з левага боку, горы золата з правага боку. І яна ў белым адзенні выходзіла на купалі, раскідвала каштоўнасці па беразе Віцьбы. Але шчыпаць іх нельга было. А от тут хто за чалавек? Адзін чалавек дакранецца. І гэтыя каштоўнасці пераўтвараюцца ў прах, другі дакранецца. Дае шчасце на ўсё жыццё, а трэці дакранецца і памрэ. Што нарабіў, то і зарабіў. Куды ж яна дзелася? А яе скапалі, ведаеце? Яе скапалі, так. Гары няма. Гары няма, і ў нас ёсць яшчэ некалькі такіх легенд вельмі файных. І як гару Ламіху капалі, у нас шмат гліны. І гліна, яна мае такі колер, і рака нават мае чырвоны колер. Калі гару капалі, то ёсць такія ўспаміны аб тым, што яна як бы крывавіла. І гэта гара, яна мясцовыя жыхары, ніхто з мясцовых не пайшоў яе скапаць. І калі загадалі скапаць замкавую гару, то проста мусілі прыслаць прыйшлых людзей, там нейкіх салдатаў ці некага не з Віцебска. І яны скапалі гэтую гару, а мясцовыя стаялі і плакалі, бо чырвоная гара, крывавая гара, яна як бы упітала гісторыю, упітала ўсю кроў, якая была праліта за вякі, продкамі, усімі, хто тут жыў, абараняў гэта месца, і таму гэта было такое святое святататства папросту скапвання гэтай гары. І знішчэнне вельмі шматлікіх помнікаў у нас, гэта таксама цяжкія такія моманты. І ёсць яшчэ адна легенда, маем крыху часу ўжо. Не, нас чакае наша наступная гара эфіру, Александр Карэман, і трэба ўжо спяшацца. Гэта ўсё скапана, зрыта, і, на жаль, аб гэтым не памятаем, але, можа быць, дзякуючы, напрыклад, Святланіным казкам успомнім. Я адзінае, што хачу сказаць, дзякуй, што прыйшлі, бо сёння, думаю, мы не толькі здзівілі Івана, а яшчэ і шмат нашых тэлегледачоў. Вось, я вельмі спадзяюся на тое, што хуткім часе гэтыя ўсе казкі і легенды, якія вы збіралі, Светлана, яны ўсё ж такі пабачаць свет у выглядзе матэрыяльнага носьбіта, у дадзеным выпадку кнігі. Вось, таму зычу вам творчых поспехаў і новых казак легенд пра Віцебск. Дзякуй, што прыйшлі. І зараз прашу застацца вас з намі і паглядзець Александра Карэмана «Патрап у тэлек». Обувной холдинг «Марка» представляет «Попади в телек».
Порой такое прекрасное настроение, что хочется просто дарить людям позитив абсолютно безвозмездно. Но сегодня не тот случай, поэтому берегитесь. Здравствуйте, как вас зовут? Забыли. Меня зовут Херанди Тарика. Еще разочек. Как? Херанди Тарика. Херани Тарика? Да. Какое красивое длинное имя. Это одно слово? Да. А что оно означает? Ваше имя что-нибудь означает на русском? На арабике. Как? Имя. Сони. Sony? Да. Sony PlayStation? А вы приехали к нам из Индии? Нет, Шри-Ланки. Шри-Ланка, да? Скажите, пожалуйста, ну в Шри-Ланке сейчас хорошо, наверное, тепло, а у нас тут холодновато, да? Не знаю. Не знаете, как в Шри-Ланке? Давно не бывали, не присылали открытки вам. Но сегодня вас покажут по телевизору, это будет в интернете, и, возможно, ваши близкие в Шри-Ланке посмотрят, порадуются и улыбнутся. Давайте сейчас помашем на камеру и скажем всем привет! Привет. Но только ты в телек попади, только ты в телек попади, ты приходи, и к нам ты попади, приходи и в телек попади. Здравствуй, привет, как тебя зовут? Софья. Софья, какая ты красивая, у тебя какой-то букет. Что это за букет такой, кто тебе подарил? Мама купила. Ты в школу ходишь или еще в детский садик? Детский сад, скоро будет день рождения и 6 лет. Ого, и все? И увезут сразу, прискачет принц. Софья, садись! И поскачет куда-то, да? Слушай, ну первый класс скоро, да? Да. Готовишься к школе? Да. Читаешь что-нибудь? Да. Что ты читаешь? Да, сразу, да? Что ты читаешь? Не знаешь, не помнишь. Бабушка еще учимся читать. Бабушка учит? То есть бабушка занялась твоим образованием? Молодец, бабушка. Молодец. Вот ты придешь домой и подаришь этот букет бабушке, хорошо? Нет, скажи, что это бабушке дарить? Мне подарили, а тут бабушке, да? Слушай, ну сегодня ты вообще звездой становишься, ты попадаешь в телевизор, тебя покажут по телевизору. Вот отсюда твоя задача забить нам гол. Молодец! Слушай, ну у нас вообще такие футбольные ноги. Давай пятерочку. Ого! Привет, Ваня. Молодец, давай 5 еще раз. Ой, не... Молодец! Друзья, только что прилетела смс-ка с концовкой нашей рубрики. Сейчас прочитаю. Ну что же, на сегодня все. Пока. Да, все верно. Обувной холдинг «Марка» представляет «Попади в телек». Ну вось такі ён містычны наш Александр Карэнман, таксама у гары, якая клічацца Марка-Сіці. Ну а мы призываем усіх наших телегледачоў далучацца да акцыі, выйгрываць тэлевізор. Ну, все падрабязнасці можна знайсці ў сацыяльных сетках, усю інфармацыю. Так, ну а мы, як заўжды, зычым вам шчасця, здароўя, кахання. І з музычным падарункам для вас сёння выступае салістка ўзорнага ансамбля «Ветразь» Матвеева Дар'я. Сустракайце. Пакуль пабачымся. Час нядзелі, радасць нясе, раніцаю станем мы ўсе. Гэй, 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 у гэты дзень сансабей. Нас чакае безліч уцех, звон вясёлы, жарты, смех. Гэй, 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 у гэты дзень сансабей. Зноў, зноў, зноў прыйдзе нядзеля, прынясе струмень светлых надзей. На душы вясна, полная хмелю. Гэй, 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 у гэты дзень сансабей. Над тобою цёкае птах, расквітнела ўсё па как садах. Гэй, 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 гэты дзень сансабей. Каб пацёрны грошам не стаць, мы павінны за сонцам спяшаць.